Та-да-та-та-там. Вітаем, гэта кінотэатр Беларусь. Здаецца, 13 выпуск, і нас даўно не было. Нам трэба было таксама ачухаць. Зіма дала Вельмі даўно. так, дала сабе знаць. Мгм. Але мы вяртаемся з даволі цікавым выпускам, які я хацела спачатку назваць падкаст з пацаном. Атрымалася, што пацан не адзін, пацаноў сёння ажно трое. Першы гэта мой нязменны сушэф гэтай кухні, сувядоўца, суаўтар, кінажурналіст Тарас Тарналіцкі. Вітаю, Тарас. Вітаю ўсіх. Таксама сярод нас двое гасцей. Гэта Лёха Чыканас і Павел Канавальчык. Вітаю ўсіх. Чаму мы іх запрасілі? Вас запрасілі. Таму што гэта адны са стваральнікаў культавага беларускага фільма «Выпадак з пацаном» і удзельнікі газеты «Навінкі». Я тут зраблю невялічкі ўступ, што такое навінкі. Олды, магчыма, памятаюць, але, вось, патлумачым моладзі. Большасць уже наўрад ці Так, не моладзь памятае. наўрад ці, так, і таму распавяду трошачку, што «Навінкі» гэта была такая сатырычная газета, створаная ў 98-м годзе ажно. І у інтэрнэце можна сустрэць параўнанні з такім ці то польскім часопісам «Не», ці з французскім «Шарлі Эбдо». Кажуць, што гэта была газета, якая не шчадзіла ні власці, ні апазіцыю. Ну і скончылася, як часта бывае у Беларусі, у 2003 годзе выданне улады закрылі, але пад дахамі навінак існаваў яшчэ такі праект «Навінкі Хоум-відэа», які выпускаў фільмы. Ну і таму, што мы ўсё ж такі падкаст пра кіно, а не пра газеты, мы паразмаўляем сёння пра фільмы, якія рабіла гэтая суполка, як такі прыклад такое контркультурнага жыцця Беларусі таго часу, і хацім вось узнавіць гэтую памяць, восстанавіць гэтую памяць і паразмаўляць сёння з аўтарамі гэтых культавых рэчаў. Вось так. Я ўсё правільна сказала? Можа, вам ёсць таксама нешта, што вы хацелі б дадаць да гэтага? Можа, пан рэдактар нешта удакладніць. Пан рэдактар, гэта Паўлюк. Задача нашага выпуску перадаць спадчыну потомкам. Добра. Та-да-та-та-там. У гэтым годзе, сёння у нас пачатак 2026 года, выпуску з пацаноў фактычна спаўняецца 25 год з моманту выхада. Ці ўвогуле пужае вас такая лічба? Што так шмат часу прайшло з моманту выхада першага відэапраекта «Навінкі Хоум-відэа». Давайте, можа, з Алексея пачнем. Не, ну чаго тут пужацца? Гэта як добрае віно. Чым старэй, тым лепей. Тым лепей і добра тое, што прайшло 25 гадоў, але памятаюць гэты фільм. Нешта, пэўна, зрабілі добрае тады. Што стала ўвогуле нагодай стварыць праект? Распавядзіце вось пра гэты вось пералом 90-е, 2000-е. Што гэта тады была за краіна Беларусь і ў якім кантэксце ствараўся і той жа фільм «Выпадак з пацаном»? Наколькі я памятаю, я магу павядаць толькі так больш прадметна. Калі параўноўваць з сённяшнім днём, дык, пэўна, было больш свабоды тады, і навінкі працавалі, і нават можна было у шапіку набыць выданне у дзяржаўных гэтых шапіках. Ідэя ўзнікла, працаваў з намі такі таварыш Лёлік Вушкін. Наколькі я памятаю, агульная ідэя вітала, што трэба, хлопцы, нам нешта такое зрабіць, зняць нейкі фільм. І былі у нас знаёмыя Сергей Лабан, рэжысёр, Дзіма Модэль, аператар. То бок мы гэтую тэхнічны бок яны маглі рэалізаваць. А агульная ідэя ўзнікла, нешта трэба зрабіць, і пачатковую ідэю кінуў Лёлік Вушкін аб тым, што вось хлапец аднекуль у яго ўзяўся гэты тэлефон мабільны, тэлефоны толькі пачалі з'яўляцца, гэта быў такі, напэўна, цуд нейкі яшчэ, не ва ўсіх яны былі. І мяне гэтая ідэя закранула, я стаў гэты бок думаць, і дапамагалі мне вось сябры з навінак, і сцэнар зрабіў я з дапамогай сваіх сяброў. Запісваў усё я, усе гэтыя агульныя думкі. Ну і вось нешта такое атрымалася. Арганізацыйную частку
так мовіць, забяспечваў наш Алесь. Гэта таксама наш, ну, Паўлюк, як яго назваць? Адміністратар наш, прадзюсар ці хто? Мы рабілі творчую частку, а арганізацыйную частку у нас заўжды быў Алесь Мазур, адзін з заснавальнікаў газет «Навінкі». А з іншага боку Лабан Сергей, у іх у хлопцаў гэтых маскоўскіх, у іх была думка зняць поўны метр, і вось наша прапанова прыйшлася ім даспадобы якраз, і ну так вось і атрымалася разам. А я вось удакладню у вас, чым была ўсё ж такі фінальная матывацыя, таму што ну адна справа выдаваць газету, якую можна прадаць, перадаць у рукі. А з кіно заўсёды ёсць праблема, асабліва зараз все гэта разумеюць, вось у нашы як бы часы там такога развітога аўтарытарызму, што все кантралюе улада. Я маю на ўвазе пракат, я маю на ўвазе распаўсюд нейкіх носьбітаў. Чаму ўсё ж такі вы вырашылі самавыяўляцца там праз публіцыстыку, праз мастацтва менавіта дзякуючы кіно? Бок што стала вось жаданнем і як вы бачылі гэта? Ну, па-першае, «Навінкі» гэта быў такі шап, так скажем, розных праектаў. Мы рабілі і канцэрты, мы рабілі перформансы, і ўзнікла вось тады і ідэя, а чаму б нам не замахнуцца на кіно, карацей кажучы. Вось і фактычна случай з «Пацаном» гэта працяг навінкаўскай творчасці, якая ахоплівала не толькі газета. Газета «Навінкі» гэта была проста як такая творчая брыгада, не ведаю як, творчы калектыў, які рабіў вельмі шмат у розных сферах. І таму мы вырашылі, што нам трэба пашырацца, і вось пра кіно мы даўно думалі, рабілі нейкія ролікі самастойна і вырашылі ўсё ж такі, а чаму, калі мы маем сяброў, якія прафесійна займаюцца кіно, чаму б мы з імі не пасупрацоўнічалі і не зарабілі вось такі творчы праект, яны робяць нам тэхнічную частку, а мы творчую. Вось і таму так і саспела гэта ідэя. І гэта проста працяг навінкаўскай дзейнасці. Так і ёсць. Я яшчэ удакладню, а чаму, пакуль не звяртаемся непасрэдна да сюжэта, чаму ўсё ж такі рэжысёрамі, там, стваральнікамі праекту галоўнымі вы абралі расіян, вось, таму што я глядзеў, чым займаўся Сергей Лобан у той час, ён быў рэжысёрам на тэлебачанні у РТ, ну, здымаў перадачу «Да 16 і сталей». Алексей Модаль, я так разумею, таксама быў аператарам, але яны ніяк не былі... Зміцер Модаль. Зміцер Модаль, так, прошу прабачэння. Яны як бы не былі звязаны цалкам з кіно, то бок яны ўвогуле былі пачаткоўцамі. Чаму не сталі вы шукаць сярод беларускіх кінематаграфістаў, якіх у той час, ну, яны таксама былі? Па-першае, мы не ведалі беларускіх кінематаграфістаў, а вось гэтых хлопцоў мы ведалі праз такі відэоактывізм. Бо яны здымалі шмат ролікаў экалагічных і іншае. Не толькі яны там працавалі да 16 і сталей, здаецца, там і не такі вялікі час яны і працавалі, але ведалі, былі сувязі з імі. «Навінкі» гэта анархістычная тусоўка беларуская. Модуль з Лабаном яны у анархістычнай расійскай тусоўцы былі, і таму гэта быў фактычна такі. Мы іх даўно ведалі менавіта па анархістычнаму актывізму, і адпаведна мы даверыліся, ясная справа, сваім сябрам. Ім патрэбны быў эксперымент, і з нашага боку гэта таксама быў эксперымент. І тут сышліся проста вось гэтыя нашыя пажаданні агульныя, вось таму мы так і паступілі. Мы слова не шукалі ніякіх рэжысёраў. Гэта была наша агульная, так скажем, задума зрабіць такое вось кіно. Ім патрэбны быў для развіцця нейкі поўны метр, а нам патрэбна было сваё кіно, пра якое мы даўно, мне сказаць, марылі, планавалі, так скажем. Вось так я нават скажу, што гэта была такая ідэя. Перейдем до фильма. Я вось менавіта хацела пакруціцца вакол постаці пацана. Вы, як стваральнікі, ці можаце распавесці, хто у адзінай лічбе ці ў множнай лічбе быў крыніцай натхнення для гэтага вобраза, як вы яго бачыце, ці, на вашу думку, гэта чалавек, які з'яўляецца там ахвярай сістэмы, ці ён саўдзельнік сістэмы, ці ўвогуле гэты пацан меў нейкі шанец на будучыню.
І якім гэты пацан мог бы быць вось таксама сёння праз 25 гадоў? Можа, адразу так шмат пытанняў, як бы ў адным задала, але так, так, давайте по чарзе. Так, Так. трошки я пачну, Мгм. а гэта потым Паўлюк скажа. Па-першае, я хочу сказаць, што гэта рабілася яшчэ да тых часоў, калі пачалася вось гэтая хваля такога гопніцка-пацанская хваля. Тады яшчэ гэта не так было ярка бачна. Яшчэ не было гэтых там Саша і Серожа, ляпісы яшчэ не стварылі гэтага. Мы, мабыць, былі адны з першых, хто пачаў эксплуатаваць Вобраз гопніка. гэты вобраз. Так, гэты вобраз. Ну, для мяне гэта было тады цікава, таму што гэта было маё атачэнне. Я жыў у такім раёне працоўным. Кожны дзень я бачыў гэтых людзей, і дзяцінства маё прайшло сярод такога атачэння. Па-другое, ну, гэта, як бы мовіць, такі вобраз сфарміраваўся. Але у той жа час я бачыў перад сабой Юру Канавальчыка, які выканаў гэтую ролю потым, так, і некія такія звычкі, некія ну, мне падалося, што ён адразу можа выканаць гэтую ролю, і нешта я браў ад яго, як ад чалавека, некія там фразы, некія звычкі. І калі я гэта пісаў сцэнар, я бачыў яго, ён быў у мяне ў галаве, як вось такі узор. То бок ён спісаны як бы з Можна рэальнага сказаць, што, чалавека. можна, ён безумоўна, ён не гопнік быў, ён быў рок-музыкант, но некія такія бытавыя звычкі, можна так сказаць, яго нешта я гэта взяў да гэтага вобраза. Потым ужо калі прайшло там не ведаю колькі год пасля гэтага фільма, да мяне прыйшла такая думка, што насамрэч случай з пацаном гэта, калі хто помніць, быў такі стары савецкі фільм «Юнасць Максіма». Памятаеце такі? Пра Не. рэвалюцыю. Так. Дык гэта ж Максім, это адзін у адзін такі гопнік, які у Петраградзе жыве там і удзельнічае ў рэвалюцыі, і ад гопніка прыходзіць да рэвалюцыі. І нешта там дзяўчына, і нават дзяўчына яго прыводзіць туды. Гэта супадзенне, вельмі такое блізкае супадзенне сюжэта. Ну, калі я гэта пісаў, я не думаў пра гэта, а потым нешта, мабыць, у мяне было такое падсазнанне з такіх дзіцячых гадоў, калі па тэлевізары бачыў гэты фільм, нешта, мабыць, такое сталося. Ну, можа, падкорка. Ну, то бок соцрэалізм вас наткніў як такі Сацрэалізм, прыклад так. быў, ну, як рэферэнс для стварэння вось. Вось такі беларускі Максім. Так, а як вы як бы яго інтэрпрэтуеце? Хто ён як бы ва ўсёй гэтай сістэме каардынат? Ахвяра ці саўдзельнік, ці можа нехта іншы таксама? Не, ён звычайны чалавек, які на сваім жыцці бачыць, дзе злое, дзе добрае, і абірае, у выніку абірае сваю сторону, з кім ён. Тому ён не стаў такім правакатарам, не зрабіўся правакатарам ён, а ён сваю, чэсць пацана захаваў. А што вы думаеце пра іншых герояў? Як бы ці ўвогуле вось акрамя галоўнага пацана, як бы ці у вас ёсць свае любімыя героі ў гэтым фільме? І як вы да іх ставіцеся? Любімыя героі? Ой, ну так цяжка мне сказаць адразу. Любімыя героі. Потому что все астатняе гэта адценяла просто галоўнага героя фактычна. Гэта стварала яму атмасферу, што чалавек выпадкова трапляе ў сітуацыю, да якой ён не мае дачынення, і на выхадзе, як Лёха сказаў, становіцца на бок добра, рацей кажучы. Вось. Чалавек, які далёкі ад палітыкі, але які ўсё ж такі павёў сябе як пацан. А ўсе астатнія героі, ну, цяжка тут сказаць. Ну, напрыклад, можна фігуру дзякам па фільме зваўся, якога сыграў Мікола, напрыклад, як ГБшніка. Вось, вельмі адценіў гэты момант чалавека, які працуе на сістэму. Каго яшчэ можна тут сказаць яшчэ там?
Ну, канешне, Змітра Серабракова, які там ходзіць ценем, напрыклад, і як такі таксама бонус, які прымае ўдзел ва ўсіх гэтых момантах, і мы нават не ведаем, што далей будзе з гэтым тэлефонам. Карацей кажучы, засталася інтрыга таго, што калі Лука размаўляе з гэтым галоўным героем Юрам, ён адкідае тэлефон, і гэты бомж яго падымае. І тут застаецца яшчэ, што там далей было з гэтымі складамі. Так што тут, можна сказаць, цяжка тут каго яшчэ. Ну тут усе героі, яны фактычна гралі на сюжэт. А яшчэ тады, калі могу так спытаць, вось калі галоўны герой вось быў там спісаны з канкрэтнага вобразу, з канкрэтнага чалавека, як бы, а ці абставіны вы таксама як бы збіралі і сітуацыі з рэальнага жыцця, як бы ўвогуле як пісалася гэта гісторыя, як ствараўся менавіта сюжэт гэтай гісторыі? Я памятаю, што была канцоўка, я прыдумаў вось гэтую канцоўку, хто там апошні будзе тэлефанаваць галоўнаму герою, і ну, нейкія яго там прыгоды. Гэта быў нейкі такі, можа, зрэз тагачаснага грамадства. То бок Юра там ён прайшоў праз усі такія кластары грамадства, там прадпрымальнік, які пачынае несці нейкія страты, там моладзь, якая цягне гэтую там медзь і здае яе там, што там яшчэ там, ну, апазіцыя, вядома, апазіцыя. Вось, ён быў Юра быў паўсюль, і ўсё гэта бачыў, і ну, неяк так. Гэта можна так сказаць, нейкі яго такі трып праз усе гэтыя страты. То бок як бы для вас як бы ягонае гэтае падарожжа, гэта такая фіксацыя рэальнасці ці гэта нешта іншае? Ну так, на той момант, фіксацыя рэальнасці. Хотел бы запытать наконт все ж таки ідэі фільма, тому што вот я праглядаў тое, што вы тыя праекты, што выйшлі ў межах навінкі Хумвіда, то вось выпадак з пацаноў, ён на мой густ вось выглядае самым апалітычным сярод усіх іншых праектаў, таму што і Гудбай бацька, і уводзіны ў беларусазнаўства, яны былі падкрэслена антылукашысцкімі. А тут як бы у выпадку з пацаном бачнае такое грэблівае стаўленне і да ўладаў, і да апазіцыі. То бок і тое гаўно, моўна, і тое насрана. Што вы самі думаеце пра гэта? Ці быў гэты фільм адлюстраваннем ўсё ж такі поглядаў да палітыкі у пачатку нулявых, калі быць апалітычным гэта было мейнстрымам? Ці гэта было нешта, такая пазіцыя была бліжэй да вашага ўспрыняцця сітуацыі, што тады адбывалася ў краіне? Гэта не тое, што амаль на 100% палітычна, а гэта тое, што ніводны напрамак нам не падыходзіць, у нас будзе свой напрамак, і мы не з тымі, а мы самі па сабе. Гэта бліжэй да анархізму, здаецца, такое. Ну, мабыць, Паўлюк нешта дадасць там таксама. Я дадам, што гэта менавіта усе гэтыя тры фільмы, яны здымаліся ў розныя эпохі, можна сказаць, таму што вельмі змянілася з 2001 года. Напрыклад, у 2006 фільм «Гудбай бацька» здымаўся ўжо пасля падзеяў плошчы. І ясная справа, што там эмацыйнасць і сітуацыя в грамадстве была цалкам іншая, чым у 2001 годзе. Уводзіна ў беларусазнаўства, гэта зноў жа 11-й год быў. Таксама пасля выбораў 10-го года, калі былі ўжо рэпрэсіі, людзей пасля выбораў пасадзілі, короче, удзельнік. Таму фактычна за 5-10 год мы можем назіраць змену эпохі, змену стаўлення грамадства і настрою ў грамадстве. Вось таму случай з пацаном гэта вось менавіта такая вось яскравая картинка настрою грамадства пачатку нулявых. Гэта дакладна. Гэта вось менавіта фільм, які адлюстроўвае эпоху, так скажем. Я вярнуся зноў да пацана, але ўжо тут пра візуальна, як гэты фільм зроблены. Хацела, вядома, як бы тут няма Дзімы аператара, але цікава вас пытаць, чаму выбралі такі фармат і як вы сённяшнімі вачыма глядзіце на гэты фільм, таму што
Ну, як бы, як вам, напрыклад, ты вось выбраны візуал, што гэта такое БЧБ з гэтымі каляровымі вставкамі і ставкамі анімацыйнымі таксама, як бы, як вам цяпер глядзіцца гэты фільм? І чаму было выбрана менавіта такія хады? Нагадаю тады слухачам, што адной з галоўных фішак навінак гэта былі фотакоміксы. І фотакоміксы гэта была галоўная, мы фактычна адзіныя, хто іх рабілі у такім жанры рознай гісторыі. І, адпаведна, гэта працяг ідэі нашых фотакоміксаў у відэа. Это відэакомікс, можна так сказаць. Угу. І па-другое, гэта не толькі відэакоміксы, але нейкая спроба. Мы былі недобра спрактыкаваны яшчэ ось і ў сцэнарным майстэрстве і ў гэтым кінавырабніцтве. Гэта нейкая спроба закрыць тыя дыры, якія атрымаліся ў сюжэце і у гэтых здымках. То бок такі прыём, каб гэта выглядала больш-менш добра. Такое таксама было. Таму там ёсць шмат хібаў такіх, і гэта бачна, калі прафесіянал будзе зараз глядзець, людзі пасмяюцца проста, як гэта затыкаліся вось гэтыя хібы некімі візуальнымі такімі штукамі. Нам цікава, што фільм і смеецца не толькі над палітыкай і над сацыяльным жыццём, але і над такім пачынаючым нарастаць бізнесам, вось кансюмерызмам, то бок шмат такіх тэмаў ёсць. Але вось як вы абіралі, што вы можаце рабіць, што як бы датычна вас, а што нельга рабіць? Ці быў момант цэнзуры ці самацэнзуры падчас здымак і падчас стварэння ўвогуле працы? Наколькі я памятаю, не было ніякай цэнзуры. Абсолютно не было. Это были, я скажу, что як згадаєш диктатуру початку нульових, зараз смієшся над словом диктатура. Это была разгул свободы и демократии фактично, что мы могли робить все, что завгодно, и ніякой цензуры, ясная справа, не было. Слухайце, але ўсё роўна ўжо на той момант як бы быў пераслед, не ведаю, медыа, журналістаў, як бы ці вы тады падчас стварэння адчувалі нейкую рызыку пераследу, ці думалі, вось, а што будзе, калі там, не ведаю, за намі прыйдуць, умоўна кажучы? Не толькі рызыку я дадам, просто ўжо ж дзейнічалі эскадроны смерці датычна палітыкаў і як бы смяяцца над сённяшняй уладай і над учорашняй уладай. Мне падаецца, было небяспечна. А што вы думалі на той кон? Фактично мы нарываліся, мы балансавалі гэта на мяжы дазволенага, недазволенага фактично. Калі можна пагартаць зараз газету навінкі і там карикатуры на Лукашенко, напрыклад, зараз гэта ўжо артыкул пад 6 гадоў быў бы. І нарэшце мы нарваліся, зноў жа газета навінкі была зачыненая ў 2003 годзе, 2 гады як выпадак з пацаном выйшаў. І таксама мы нарваліся на артыкул адразу прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, карэчай кажучы. Вось я нагадаю такі момант. На той час мы менавіта балансавалі, але ў нечым правакавалі і нарываліся, таму што гэта быў стыль газеты навінкі. А я вам тады трошки правакатыўнае пытанне задам адносна таго, што ўсё ж такі фільм, як мы тут пагадзіліся, што ён быў апалітычным. Ці магчыма палітычнасць, ці ўвогуле магчыма палітычны зараз у такім палярызаваным свеце, у якім мы зараз жывем, ці магчымы быў бы такі фільм у сённяшнім кантэксце? Ці мог бы ён паўстаць? Я б не сказаў, што гэты фільм апалітычны. Ён просто выкрывае іншае, ён просто себе палітыку, якая была на той час. То бок гэта ні ў якім разе не апалітычны. Гэта фільм хутчэй антыпалітычны. Я вось так вось гэта сфармуляваў бы. Палітыка там была, але яна менавіта выкрывала стан палітыкі беларускай, які быў на той час. А мне здаецца, што такі фільм мог бы і зараз паўстаць. Калі гэта рабіць добра, разумна, і не выпячваць нейкія там, не чорна-бела рабіць, а рабіць праз такое, каб было некалькі ўзроўняў успрыяцця гэтага ўсяго. Ось, можна, мне здаецца, і зараз нешта такое падобнае рабіць. Але, на жаль, не ў Беларусі можна рабіць такія фільмы.
Да. Хто ведае, можа праз нейкі час, хаця б. Але давайте яшчэ вернемся да мінулага. Якая тады была рэакцыя ў гледачоў на гэты фільм? Што тады вам казалі пра яго, як бы, ці што тады пісалі, там, не ведаю, у медыа, што казалі палітыкі, што казалі звычайныя людзі пра выпадак з пацаном? Это был фурор, можно сказать. А вось як паказвалі фільм у самой Беларусі? Прэм'ера адбылася ў палацы прафсаюзаў у цэнтры горада Менску, каля станцыі метро Кастрычынская, калі ведаеце. Мы запрасілі вельмі шмат журналістаў, сяброў, карацей кажучы, і адбылася прэм'ера, і адбыўся менавіта такі вось у пэўным сэнсе фурор і такое прасоўванне нашага фільму, як першага беларускага незалежнага фільму. А што потым, як ён далей прасоўваўся? Як бы вы прадавалі VHS-ы, ці як бы на фестывалі ездзілі, ці яшчэ нейкі быў? Нумар 1 мы зрабілі тыраж на ВХС-ах, які прадаваўся фактычна, не сказаць легальна, але паўлегальна на кропках, дзе там яшчэ прадаваліся, памятаеце, яшчэ ВХС-ныя касеты яшчэ былі, вось, таму што ў нас былі сябры, якія менавіта гандлявалі рознымі відэакасетамі, і наш фільм у тым ліку там прадаваўся. То бок ён там стаяў. Вось, акрамя таго, у нас былі выкупленыя правы на пракат па Расійскай Федэрацыі Казахстану, гэта ў нас выкупіла другое кіно, і быў яшчэ дадатковы наклад ВХС, які прадаваўся менавіта ўжо ў Расіі і Казахстане ў гэтай серыі. І таксама там, не памятаю зараз, які там фестываль у Маскве быў, дзе там быў наш фільм таксама прадстаўлены, і гэта таксама дало вось такі там прамоушн для фільму, акрамя таго, што мы яго рэкламавалі у газеце «Навінкі», напрыклад. І тым больш, што яшчэ сказаць, што яго напісалі фактычна ўсе тагачасныя беларускія незалежныя медыа. Я хацеў дадаць пра фестываль. Гэта быў фестываль «Дэбют кінотавра». То бок рэжысёр, модаль, ён там падаўся, заявку падаў, і фільм трапіў на вялікі экран, і нават я быў там на тым фестывале, з'ездзіў, калі паказвалі. Такое ўспрыяцце было, там ішлі гэтыя фільмы незалежныя нон-стоп у адным зале, і такі фільм сканчваецца, апладысменты трохі. Людзей было не шмат у той дзень, і я б не сказаў, што вельмі вялікія апладысменты. Расіянам, мне здаецца, не вельмі была зразумела наша сітуацыя на той час, і ён так прайшоў гэты фільм тады. А як вось, Алексей, сама да вас пытанне, як рэагавалі сапраўды іншыя гледачы, я маю на ўвазе прадстаўнікі палітычных напрамкаў, прадстаўнікі ўлады, простыя гледачы, што яны казалі вам, якія вы водгукі ў момант выхаду ўвогуле чулі? І таксама дадатковае пытанне, як сам фільм адбіўся на вас? То бок ён вам дапамог у нечым, ці наадварот стварыў яшчэ больш праблемаў, чым можна сабе ўявіць у пачатку нулявых? З другога пытання пачну. На мне ён адбіўся такім чынам, што мне захацелася нешта яшчэ зрабіць падобнае. Вось, і рабіць нейкія такія праекты, пісаць сцэнарыі. Бачыў такую рэакцыю з боку гледачоў, і хацелася нешта яшчэ ў гэтым напрамку рабіць. Якая была рэакцыя? Розная, цікавая. Быў са мной такі выпадак, я там трохі в эпізодзе таксама з'яўляюся ў фільме. Я ехаў у метро, і нейкі такі дзядзька, гадоў так 30-40, глядзеў на мяне, так глядзеў у метро, доўга глядзеў. Я думаю, чаго ён там глядзіць, так, і потым падышоў да мяне і спытаў: «А это вы снимались в том фильме?» Я пытаю: «У якім фільме?» Выбачайце, і сышоў. Што ён меў на ўвазе? Як я толькі ў адным здымаўся, пэўна, ён меў на ўвазе гэты случай з пацаном. Такая была смешная рэакцыя. Всё, слава, Так, слава прыйшла.
Таму і такое пытанне, як бы, а што, як вы думаеце, чаму гэты фільм увогуле стаў культавым? Як бы у чым, што яго зрабіла такім? Ну, мне здаецца, што ён некі дух часу ў сябе нясе. І людзі глядзяць гэты фільм, успамінаюць тыя часы, мабыць, гэта нешта з-за гэтага, нешта такое. Тут яшчэ сыграла тое, што гэта быў першы фільм увогуле такога кшталту, і менавіта гэта таксама сыграла, што поле было, грубо кажучы, непаханае, і гэты фільм за кошт таго, што ён стаўся такім першым, і ён і набыў такую папулярнасць, таму што іншых фільмаў конкурентаў, грубо кажучы, для яго не было на той час. Ну, я вот с вами не погоджуся, Паўлюк, потому что незалежнае кіно ў пачатку нулявых все ж таки існавала ў Беларусі. Там існавала студыя Татьяна, напрыклад, якія здымалі, Ну, калі ласка, якія? я маю на ўвазе дакументальнае кіно стваралася вось Юрыем Хашчывацкім ствараліся фільмы вось на студыі Татьяна. Таксама вось гэты нават кааператыў палітбюро, вось які ўзнік там у 90 фільм, які быў зняты Пташуком у 91 годзе, ён таксама быў незалежным. Ну, то бок, нешта стваралі ў гэты час. Я не скажу, што яно было цалкам пустое. Не, я маю на ўвазе менавіта фабулярнае кіно, мастацкае кіно, не было такога менавіта іранічнага, там як, не сказаць, што гэта камедыя, але маецца на ўвазе, усе гэтыя фільмы, што вы называеце, яны больш-менш сур'ёзныя такія. А тут гэта быў такі сцёб з нашай рэчаіснасці. Ці ёсць нешта, што вас раздражняе цяпер у гэтым фільме? Як бы, калі вы глядзіце на яго у перспектывы сучаснай. Паўлюк? Для мяне выклікае толькі сентымент і ностальгію, грубо кажучы, па тых часах. Таму што гэта былі вясёлыя часы, калі можна было безабразнічаць, бедакурыць, рабіць што заўгодна, хаця ўжо, здавалася, пачынаюцца рэпрэсіі, што пачынаецца дыктатура фактычна, але ўсё ж такі дух часу яшчэ такі вось 90-х ён яшчэ заставаўся, таму што далей усё пагаршалася, ясная справа. І таму гэта хутчэй такі фільм, які адлюстроўвае для мяне, напрыклад, гэты сентымент і ностальгію па тых часах. Алексей? Для мяне нічога такого не выклікаецца адмоўнага гэты фільм. Нават гэтыя такія там тэхнічныя і сюжэтныя хібы, гэта так усё спрымаецца, ну, так, міла. А я запытаюся, колькі каштавала стварэнне самого фільма і наколькі лёгка можна было у той час такое кіно здымаць у Мінску, тому што я так разумею, што там пераважна здымкі шлі у сталіцы Беларусі. Наколькі гэта было у сэнсе грошай такое цяжкае выпрабаванне знайсці і колькі каштаваў праект, і вось наколькі было складана здымаць? Геннадьевич? Гэта фактычна быў малабюджэтны фільм абсалютна, таму што мы проста заплацілі толькі за прадакшн, постпрадакшн гэта нашым сябрам, мы дамовіліся проста на пэўную суму. Аплацілася гэта ўсё фактычна з касы навінак. Карацей кажучы, гэта былі часы, калі можна было проста у наглую хоць КДБ здымаць, фактычна ставіць камеру. Так это я утрырую, канешне, але маецца на ўвазе, што на вуліцах ніхто нас, ніякіх эксцэсаў, ніводнага эксцэсу у нас не было. Лёха? А я хочу дадаць, што там ёсць такі эпізод, калі гэта ж ішлі чарговыя выбары, і побач з цэнтральным гастраномам стаялі вось гэтыя пікеты выбарчыя, і мы паставілі свой фейкавы пікет, таксама з фейкавым кандыдатам, вось з гэтым бомжом, які знайшоў тэлефон. І, ну, гэта так, здаецца, усімі ўспрымалася, як, ну, вось нейкі, вось яшчэ новы кандыдат. І гэта ўвайшло, гэта канцоўка фільма, якраз вы можаце бачыць гэтую сцэну, таму ніякіх пытанняў да нас не было. Ну, а што касаецца так ганарараў, дык усе здымаліся акторы без ганарараў, вядома, стваральнікі таксама без ганарараў былі, ну, гэта проста было як нейкая такая прыгода расцэньвалася, гэта цікава было нешта новае зрабіць, ну, за цікавасць працавалі, думаю, так. Ёсць у сеціве, там, у сацыяльных сетках дыход, вось, калі распавядаць пра нейкі вельмі вядомы фільм і ўзгадваюць, што стала з яго
стваральнікамі і з яго акторамі там вось праз 25 год, кім яны былі раней і што з імі стала зараз. Вось можете быць вы распавядзіце, што вось за 25 год, што вы ведаеце, стала з іншымі стваральнікамі, таму што вось я глядзеў сам асабіста пра вось Лобана і пра Модаля. Вось яны ж былі удзельнікамі творчага калектыву свае 2000, але наколькі я разумею, там па Вікіпедыі толькі, абапіраючыся на гэтую крыніцу, што гэтая ініцыятыва больш не дзейнічае. Дык што як бы стала вось са стваральнікамі, які ў іх быў лёс? Тое, што я ведаю пра вось Лобана і пра Модаля, пра Дзіму, што яны доўгі час яны выкладалі розныя штукі, звязаныя з кіно. Вось Лобан, вядома, зняў свой самы вядомы фільм «Шапіто шоу», і Зміцер таксама працаваў на гэтым фільме. Ну, а зараз я не ведаю, ну, здаецца, яны не з'ехалі з Расіі, наколькі я ведаю, яны у Маскве жывуць. Ну, наколькі я ведаю. Мы таксама ўжо доўгі час з імі не спілкаваліся. Таму такая інфармацыя. А вось што стала з акторамі, якія выконвалі галоўныя ролі, якім апынулася іх жыццё? Ну, Паўлюк, мабыць, раскажа. Сумны момент такі. Скажу ў 2 словах, што палова актораў зараз апынулася ў міграцыі па розных прычынах. Частка засталася, ну, в сэнсе палова, я думаю, што дзесьці ў Беларусі, но шмат раскідала па свеце актораў, карацей. Слухайце, ну я не магу тады не спытаць, а ці можаце вы распавесці пра сябе, як бы хто вы цяпер, як бы праз 25 гадоў ад гэтага фільма? Алексей? Ну, я раблю такія час ад часу нейкія маленькія праекты, дасылаю там свае п'есы на розныя фестывалі, калі-нікалі нават нешта там ставяць тэатральныя нейкія суполкі робяць. Ну, музыкай займаюся таксама трохі. А Паўлюк? Я зараз у Варшаве фрилансерствую, што да кіно, то займаюся на фрилансе відэамантажом і спрабую реалізаваць нейкія новыя відэапраекты, свае кінапраекты, хутчэй, это вось так вось сказаць. Ну і відэа таксама для Ютуба. І яшчэ не будзем казаць, вось з Лёхам мы просто размаўлялі, это я Лёху падыргнуў, што шукаю магчымасцяў да рэалізацыі вось нашага праекта, які мы даўно ўжо задумалі, і ён у нас падвіс, але я не губляю надзеі яго рэалізаваць. Гэта наш фільм, таксама поўны метр, толькі мёртвыя нічога не баяцца. Але пакуль гэта ўсё у стадыі пошуку, у стадыі распрацовак, так скажем. Development называецца па-ангельску. Паўлюк, трэба пачакаць, калі штучны інтэлект будзе так добра ўжо рабіць тое, што мы не можам рабіць. Гэта можна. Вось. Ну, вы ж бачылі гэтага Аронофскі? Вы ж бачылі гэтага? Дарэчы. І такі, што я вас пытаю? Гэта ж не кіно. Ну так. Думаю, што можна перайсці, трошкі абмеркаваць іншыя праекты, якія выходзілі пад брэндам Home Video, потому што не ўсе былі, мне падаецца, такі ўдалыя, як «Выпадак з пацаном». Я хацеў бы запытацца, вось, хто вырашыў ствараць праект з гэтай перагучкай фільма «Анастасія Слуцкая», потому што з тых праектаў, якія да нас дайшлі, навінак, ён мне падаецца самым неўдалым, потому што я его сам не змог двойчы даглядзець. Я разумею, што гэта такая перагучка была ў стылі Вобліна, гэта было у пачатку нулявых вельмі такім моднай з'явай, такі іранічны падыход там да нейкага пафаснага праекта, але вось я зараз гляджу, мне зусім нешта не смешна, і я так вельмі слаба разумею, што там увогуле як бы адбываецца, акрамя таго, што гэта такі сцёп над Лукашэнкам. Але каму вырашылі зрабіць яго і як прыйшла ідэя перагучыць вось Анастасію Слуцкую? Так, Анастасія Слуцкая гэта ўвогуле была першая спроба пера перад случаем з пацаном, дарэчы. Ну, я так памятаю. Тое, што мы рабілі яго, даецца, да, і гэта была першая спроба пера, што мы можам нешта рабіць, таму што мы думалі, што такога глобальнага зрабіць з вялікім фільмам, і паспрабавалі зрабіць сапраўды. Гэта была такая вось гоблінаўская версія.
і яна ў прынцыпе нас павесяліла, і таму мы, дарэчы, на это нас таксама паштурхнула, чаму мы самі не можам рабіць сваё кіно, а не перагучваць чужое. Таму гэта вось быў як там першы камень ці як там першая спроба. Я думаю, что все ж таки не так было, потому что Анастасия Слуцкая вышла в 2003 году, а «Выпадок з пацаноў» был у 2001. Бок, ну, як бы вы не могли перагучыць фільм, які яшчэ не выйшаў. То бок, нешта все ж таки у памяти заблыталася, пэўна. Ну так. Можа я это вось, можа блытаю. Ай, Тарас, малайчына, Так, ай, так, все так, заўважыў. так. Ну, добра. Тады інакш тады Іншая версія. откажу, что хотелось працягу, потому что мы хотели, каб, ну, в сэнсе, каб у нас был некий пул наших фильмов, там некая низка, да, что новинки Хоум-Відео мае пэўную колькасць фільмаў, і мы вельмі доўга думали, что нам патрэбна далей развиваться у сферы кино, и адпаведна, як і случай с пацаном, фактично Александрия Слуцкая, гэта таксама быў эксперимент далей, куды рухацца і што рабіць. Короче, вось у такім фармаце тады я вось так расскажу, як по памяти, что мы хотели далей развиваться ў сферы кино. Ну, і адпаведна, калі газета «Новинки» была зачыненая, мы вырашылі сканцэнтравацца менавіта на кино. Ну, все ж таки, вось, зноў вяртаючыся там у самы пачатак нашай размовы да матывацыі, то бок стварэння гэтых праектаў, яны ж вам прыносілі сапраўдны прыбытак, ці гэта быў просто такая спроба самавыяўлення сябе праз вось такую творчасць, такую публіцыстыку. Што вось было, напэўна, галоўным у гэтым працэсе для вас? Як камерцыйныя ніводзін праект не задумваўся. Гэта ўсё было як эксперыменты, так збольшага, і з аднаго боку, а з іншага боку гэта сапраўды гэта было творчае самавыяўленне, і кожны наш праект гэта вось данесенне нашага пункту гледжання на ўсё, што адбываецца вось у нашай краіне, у Беларусі. Алексей? Ну, для меня это было просто такі челлендж заняцца нейкай справай, якой я раней не займаўся, і гэта было цікава. Ну, давайте тады перайдзем да фільму, можа, «Гудбай, бацька». Я просто патлумачу нашим слухачам, што гэта была пародыя на фільм «Гудбай, Ленін», такі нямецкі фільм пра хлопца, які спрабуе захаваць у добрым стане сваю маці, якая была прыхільніцай все ж таки камуністаў, нямецкіх камуністаў, але пасля развалу нямецкай сцяны вось ён стварае для яе асобую віртуальную рэальнасць таго, што нічога не адбылося, насамрэч не аб'ядналася Германія, і што вось ГДР ўсё яшчэ існуе. У прынцыпе, па той же самай схеме зроблены і «Гудбай, бацька», толькі там героем становіцца сын былога функцыянера, такога лукашыста, і каб сям'я цалкам не развалілася, вось ён стварае для бацькі такую ж гісторыю, калі становіцца зразумелым, што Лукашенко прайграў на выбарах у 2006 годзе. Ну, то бок мы вернемся до того, што гэта альтэрнатыўная рэальнасць. У Да, гэтай альтэрнатыўнай так, рэальнасці Лукашенко прайграе выбары, змяняецца ўлада ў краіне, і вось сын каб не хоча бацьку тут прамаваць, таму стварае для яго вось гэтую рэальнасць, дзе Лукашенко яшчэ трымаецца пры ўладзе. Да, як паўстала ідэя і як ствараўся праект, які былі водгукі на сам гэты фільм? Проект ствараўся вельмі проста. Я нагадаю, што гэта была плошча 2006 года, у якой я удзельнічаў, і падчас мітусні, то есть валтузні, так скажем, з ментамі, я зламаў нагу і далей не мог удзельнічаць у такіх падзеях. І лежачы, што называецца, у хаце са зламанай нагой, я думаю, што б такога прыдумаць, і мяне ўзнікла вось менавіта такая ідэя напісаць такі сцэнар, што б магло быць, каб гэта было інакш. Ну і фактычна адразу алюзія з «Гудбай, Ленін» у мяне ўзнікла, і мы хутенька накідалі сцэнар на кароткі метр. Мы яго знялі фактычна у мяне дома, гэтыя ўсе здымкі былі. І, ну і плюс да рэст, ясная справа, з гэтых тэлеканалаў. Вось, і запусцілі яго ўжо тады, па-мойму, ці не было. Ну, караці кажучы, мы яго ўжо на DVD распаўсюджвалі ўжо пасля падзеяў. Была прэзентацыя таксама, ой, не памятаю дзе, але таксама дзесьці ў цэнтры клубе, зараз не згадаю дзе. І водгукі былі цалкам пазітыўныя, таму што гэта ўсё трапляла у
такую ситуацию, что люди троху были, ну, не троху, а были расчарованы, что все скончилось так. И это было менавіта такая вось як альтэрнатыўная рэальнасць, як бы было вось у такім іранічным сэнсе. І фільм быў вельмі добра ўспрынятым, яго распаўсюджвалі таксама на DVD. И по управах БНФ, и там по ТБМах, и там по всяких этих офисах незалежных партий, тогда уже, ну, в смысле, незалежных партий НДА, там и всякое такое. Вот. И он имел свой час, менавіта, короче, он зловил нерв той ситуации. Можна я спытаю тады ўжо таксама трошку да канца заварачваючы. Вось апошні фільм быў у 2010 годзе уводзены ў беларусізнаўства, такі навукова-папулярны фільм пра беларускую экзістэнцыю, назовем это так. Пытанне, як бы, чаму гэта стаў апошні фільм, бо, умоўна кажучы, калі так праглядзець гэтую тэндэнцыю, што былі фільмы як рэакцыя на кожныя выбары, чаму ў 2015 годзе мы ўжо не пабачылі ад вас нічога новага? Справа ў тым, што мы доўгі час працавалі над нашим таким глобальным праектам, это Лёша зараз таксама падключыцца, над якім мы працавалі 3 гады, яго дапрацоўвалі, перапрацоўвалі, і дасюль ён яшчэ там у стадыі постпрадакшна знаходзіцца. І мы хацелі ўсё ж таки зрабіць поўны метр. Рэакцыя на выборы, это хутчэй была вось такая падтрымка, што мы ёсць, нешта робім, а потым менавіта пайшлі такія пытанні, што людзі пачалі раз'язджацца там па розных прычынах. І галоўнай прычынай я ўсё ж таки назову, што мы усе свае сілы і эмоцыі аддавалі вось этому нашаму будучаму, я спадзяюся, яшчэ шэдэвру. Гэта фільм жахаў, толькі мёртвыя нічога не баяцца, які яшчэ дасюль у нас недороблены, але я спадзяюся, што ён не памёр, гэты праект, і я ўсё ж таки таксама яго трымаю ў галаве, што мы яго ўсё ж таки так ці інакш даробім. І гэта галоўная прычына, чаму мы менавіта такімі кароткім метрам. Ну, мёртвыя ўсё ж таки не баяцца. Так. Прабачце, што так перабіваю. Хацела спытаць, Лёша, можаце вы дадаць нешта пра гэты праект і распавесці пра яго трошку больш? Мёртвыя нічога не баяцца, мы яго планавалі як такі фільм жахаў катэгорыі С накшталт фільмаў студіі Дрома, але там па ходу здымак мы сутыкнуліся, ну, нават не здымак, а потым, калі спрабавалі змонтаваць, сутыкнуліся з тэхнічнымі праблемамі, і зараз, ну, прынамсі, я чакаю развіцця штучнага інтэлекта, які дапаможа нам гэтыя праблемы вырашыць. Таму што іншым спосабам, мне падаецца, зараз гэта вельмі складана зрабіць. Там і з гукам праблемы ёсць, і з монтажом праблемы вялікія ёсць. Ну, ёсць праблемы там. Гучыць як гісторыя Фрэнсіса Копалы, які чакаў таксама больш за 20 гадоў, каб Мегалаполіс зрабіць. А ці вы можете распавесці ўвогуле, пра што фільм, хаця б нейкая фабула, каб было зразумела, пра што гаворка, які жанр? Не, на што я вам спойлер буду рабіць? Не буду. Вот вось так. Фільм жахаў. Фільм жахаў. Ага, цікава. Зомбі там ёсць. Магу толькі сказаць, што там ёсць зомбі. Яны ядуць людзей. Цікава. Просто зараз вось таксама пачалі ствараць фільмы новая генерацыя беларускіх рэжысёраў, і там таксама ёсць пра зомбі, і таксама з палітычным кантэкстам. Ну, я ведаю, што мы ўжо першымі не будзем у гэтым жанры, я гэта ведаю. Ну, зомбі ўвогуле цяжка ўжо быць першымі, таму што пра зомбі шмат ужо ўсяго. Хочу дадаць, што мы з гэтага фільму зрабілі трэйлер, які ёсць на Ютубе, толькі мёртвыя нічога не баяцца, ён у адкрытым доступе, і ўсе могуць яго знайсці. То бок трэйлер гэтага фільму існуе. Як трэйлер існуе, значыцца, амаль і фільм існуе. Ну так. Добра, хлопцы, пацаны, таварышы, гаспадары,
Я, магчыма, буду ўжо трэба неяк гэта ж лагічна ўжо неяк завяршаць. Оверв'ю зрабіць пра выпадак з пацаном, што гэта ўсё ж такі 25 гадоў прайшло, і мы тут пра яго жартуем, не жартуем тут. Але без жартаў, гэты фільм стаіць на 9-м месцы ў спісе лепшых беларускіх фільмаў за 100 гадоў. Як вы самі рэагуеце на вось такую увагу, на тое, што якое месца гэты фільм, які здаваўся, пачынаўся як такі сцёп, трэш-сцёп і гэтак далей, цяпер як бы ледзь не узначальвае спіс найлепшых беларускіх фільмаў. Ці можаце вы адказаць на гэтае пытанне, якая ў вас на гэта рэакцыя? Давайте пачнем, Алексей. А хто гэты ствараў гэты спіс? Это нейкія эксперты ці гэта адзін чалавек? Не, гэта стварала група экспертаў, група беларускіх кінакрытыкаў, творцаў таксама. Вось Тарас, між іншым, быў адным з тых людзей, які стваралі гэты спіс, таму так. Там 100 стужак. Што тут сказаць? Тут мінус гэта афіцыйнаму кіно нашаму беларусфільму, што ён не можа нічога супрацьставіць самадзейнаму напол такі непрафесійнаму фільму, які мы калісьці зрабілі. Ну, толькі гэта я магу сказаць. На жаль, гэта так. Установа, якая мае і там бюджэтныя сродкі, і прафесійных аператараў, актораў, і нічога яны не могуць зрабіць. Ну, праз цэнзуру, мне здаецца. Ну, пэўна так. Паўлюка, якая ваша была ёсць рэакцыя на гэта? Ну, я лічу, што калі мы уваходзім у десятку, то гэта вельмі наше вялікае дасягненне, а з іншага боку, чаму гэта адбылося, што ўсё ж такі фільм, я скажу галоўны ягоны плюс, што ён менавіта з'яўляецца візітоўкай і адлюстраваннем менавіта той канкрэтнай эпохі, то бок гэта замалёўка таго, што адбывалася ў той час, тут і цяпер, і вельмі так трапна. І таму гэта так адбылося. Тарас, ці ў цябе ёсць таксама што дадаць? Я думаю, што мы можам закругляцца. Ну, тады, хлопцы, пацаны, спадары, дзякую вам яшчэ раз, што знайшлі час падлучыцца так да гэтай размовы. Вось з намі быў Тарас Тарналіцкі. Дзякуй вялікі. Лёха Чаканас, Паўлюк Канавальчык. Гэта вось людзі з культавай калісьці суполкі, назовем так, навінкі хоум-відэа. Ну і Юля Алексеева і ў падкасце «Кінотэатр Беларусь». Сустрэнемся наступным разам.